крэсла. Тут не ступае нага чалавека. Гэта вельмі, вельмі небяспечна. Ты ўвесь дрыжыш. Як цябе завуць? Як цябе? Маё імя Янка. Вельмі прыемна пазнаёміцца. Вельмі прыемна, прыемна. Размяшчайся, ямчэй, на маём покрыве. Я бачу, што ты вельмі, вельмі стаміўся і галодны, галодны. Не бяда, у мяне ёсць для цябе супер ежа. А зараз я зраблю табе адвар з крапівай і бульбянымі ачысткамі. Так.
чужинцу. Тобі пошанцевало, що я тут опинулася, пошанцевало. А зараз помиєм тебе гаючей болотной водой, каб звер не отчуў чужие, отчуў тебе, да. Это гаючая